Зараз паведамлю вам, як я дачу прыдбаў. Па парадку буду значыць. Жыў як жыў, не меў турбот, ды набыў сабе я дачу. Сад завёў і агарод. «Ну навошта табе дача?» — гаварылі мне сябры. Побач мора, побач Вяча, пералескі і бары. Уцякаць ад лому трэба, гаражанін даўні я. А там поле, а там неба, кісларод і цішыня. І нічога, што далёка, трохі косці растрасу. Далягляд затое воку, сонце падае ў расу, і не трэба тыя сочы. Вуду ўзяў і на ставок. «Што ты людзям муліш вочы?» — мне сусед крычыць здалёк. Ты паслухай, падсмяхаюць тут цябе з усіх бакоў. Агарод перасыхае, а ты вудзіш печкароў, прывязі пяску на мазе, ды цэменту дзе ўхапі, а затым на тарнай базе всё астатняе купі. Прысароміў, я паверыў і на базу паімчаў. Там ад смеху ледзь не ўмерлі, адаслалі да ўрача. Не забуду я даскону, як па дошчацы збіраў, як дрыготкую рукою я ў суседа цэглу краў. Ці то дача, ці то будка, не памесціцца і кот. Узяўся толькі я за вудкі, жонка носам у асот. Паглядзі на агародны, у суседзяў бачыш цуд. Калі ў лесу садаводы, надзявай і ты хамут. З той пары жыццё марную, ледзь у грады сам не ўрос, то саджу, то бараную, аж зямля скародзіць нос. Застудзіў, браточкі, бок я, калдыбаю, как удод. Каб вы скіслі, агурочкі, насаліў іх на 5 год, наварыў павідла цэбар. Што з павідлам не рабіць? Здубянела, ані цэпам, ані гера не разбіць. На паліцах поўным поўна, а каму я берагу? Як завуць мяне, не вспомню і спыніцца не магу. Тэлевізор не ўключаю, не чытаю я газет. І ўсё думаю начамі, як там людзі, як там свет.